Чекаем. Добрый день, шановные сябры. У нас сегодня пятница черговая, але не 13. У нас сегодня 5 лютого, и мы сегодня проводим другую по ліку гутарку у рамцы вось такого цикля. Добрый день, шановные сябры. Ой, это я чую, напевно, сам себе. Черговая, жах. але 13. Зараз выключу. У нас сегодня 5 лютого, и Пробачте, технічна накладка, ну это я виноватый. Яшчэ раз тады трэба, відаць, пачаць, тому что мяне зараз было неяк чуваць дзіўна. Наталья, вы чуете что-нибудь? Бо я зараз тут чую нейкі двойны гук, два разы сам сябе чую. Теперь повинно быть добро. Цяпер ужо можна? Ну давайте цяпер. Пачнём яшчэ раз такім чынам. Дарагія сябры, сёння ў нас чарговая з запланаваных гутарак на нашым канале Belarusian Buddhist, Буддхарма по-беларуску. Это цикл гутарак з такімі значнымі асобамі духоўнага жыцця. Вось. Беларускага, ну, у прыватнасці майго, як мінімум. Такім чынам, я сёння вельмі рады прадставіць нашу дарагую госцю, чалавека, з якім я вельмі даўным-даўно марыў развіртуаліцца, вось, але як бы дзякуючы каранціну і ковіду завіртуаліўся яшчэ болей такім чынам. Вось, гэта сябры Наталья Василевич. Я думаю, што вы яе пазналі. Вось, Наталья, ну, для некаторых з вас яе не трэба прадстаўляць, тым не менш мы яе прадставім. Вось, Наталья вельмі вядомы ў Беларусі тэолог, палітолог, юрыст. На дадзены момант яна з'яўляецца дактаранткай Рейнскага універсітэта Фрыдрыха Вільгельма у Бонне. Вось, ну і вялікі яе вельмі паслужны спіс, там столькі ўсяго. Ну, па-першае, яна вучылася ў Коласаўскім ліцэі. Па-другое, у яе некалькі адукацый, як ужо выплывае з апісання, яна скончыла юрыдычны факультэт на аддзяленні паліталогіі і аспірантуру скончыла, выкладала ў інстытуце правазнаўства, адкуль была звольненая па палітычных матывах. Потым пераключылася на багаслоўе. Это вельмі цікавая, правда, такая. Перайшла на багаслоўе і з таго часу займаецца вельмі шчыльна тэмамі царквы у сучаснасці, сацыяльнага вучэння царквы, публічнай тэалогіі і так далей. Вось, ну, ад сябе скажу, што это, з майго гледзяча, это, напэўна, найбольш крутая спецыялістка на хрысціянскае жыццё у Беларусі ў прынцыпе. Вось, ну і самыя такія найноўшыя праекты, это, может быть, они не такие новые, але актуальные до сегодняшнего дня. Это, передусім, информационный портал Church by Info, и это культурна-асветніцкі центр Экумена, які таксама ўжо дзейнічае шэраг гадоў. Вось, адным словам, я спадзяюся, што я нічога не забыл. Ну, натуральна, самое важное для мяне это тое, што Наталья саманазначаны матрыярх Беларускай праваслаўнай царквы ў замежжы. Вось, гэта мяне вельмі цешыць. Адным словам, я вельмі рады вас, Наталья, вітаць, прывітанне. Прывітанне. Я яшчэ хацела б нагадаць, што мы разам удзельнічалі у супольным праекце калядкі па-беларуску. Вось, гурт Эйрут выконваў калядкі ў перакладзе Макса Шчура і ў маім таксама перакладзе выконваў, таму мы звязаны з нетаванай, можна сказаць, каляднай тэмай уже даўно, уже гадоў 10. Абсолютно. Я гэта прыхоўваў пад канец гэтую цікавую разынку і хацеў, так сказаць, перайсці да асабістай часткі менавіта гэта, таму што это праўда. Я Наталью ведаю менавіта пасярэдніцтвам Эйрута і, напэўна, Алексея Круковскага ў чымсьці, таму што, як бы, таксама это вельмі вядомы дзеяч наш. Адным словам, так, мы віртуальна знаёмыя даволі даўно, але нягледзячы на тое, што зараз геаграфічна знаходзімся даволі блізка адны ад адных, але такая сітуацыя, што мы пакуль яшчэ не сустрэліся. Ну, тым не менш, тым цікавей вам будзе глядзець на нашу такую жывую гутарку, напэўна, першую на агул. Вось, таму, як бы, напэўна, пяройдзем да тэмы, якая, ну, стала такім матывам ці, скажем так,
ну, просто адмазкай, на якой мы вырашылі проста сустрэцца і пагаварыць. Не, насамрэч, як бы, калі бы это не было асабістай нейкай асалодай, ну, для мяне, як бы, гаварыць з цікавымі людзьмі і запрашаць іх, то я наўрад ці б гэта рабіў, таму што, як бы, мой духоўны ўзровень служэння, як бы, бодхісаттвы, ён яшчэ такі даволі нізкі, таму я спалучаю прыемнае з карысным, вось. А зараз, сябры, да карыснага. Мы, натуральна, з Натальяй, як ужо з тым, што я пералічыў, як са спецыялісткай менавіта па духоўным, царкоўным жыцці Беларусі, перадусім беларускіх хрысціянаў, хацелі натуральна абмеркаваць тое, што адбываецца ў Беларусі, тое, што адбывалася ў мінулым годзе, тое, што адбываецца цяпер па-ранейшаму, і натуральна паглядзець на гэта ўсё з такога, ну, пад такім менавіта рэлігійным, духоўным вуглом. Таму я першае пытанне задам Наталлі такое. Як, на вашу думку, Наталья, вось тое, што адбывалася і адбываецца, тое, за чым мы ўсе сочым, беларускія, нехта называе это рэвалюцыяй, ну, вось скажам, што это проста вось такія падзеі, пратэсты. Ці ёсць у гэтым усім нейкі духоўны складнік? Ці можна сказаць, што апрача нейкіх такіх усім відавочных рухавікоў гэтых працэсаў, таких як цяга да дэмакратыі, да лепшага жыцця, напэўна, так? Ці ёсць у гэтым нейкі такі вось, ну, нейкія каштоўнасці, такія нематэрыяльныя, а менавіта вось нейкія яшчэ? Ці адбываецца нешта накшталт такого духоўнага адраджэння адначасова з палітычным адраджэннем беларусаў? Як вы думаеце? Я лічу, што так, але я не думаю, што гэта адбываецца пры пасярэдніцтве цэркваў і нейкіх рэлігійных арганізацый, альбо нават тых, хто пазіцыянуе сябе духоўнымі лідарамі, што хутчэй тое, што я летам назірала, і тое, што я апісваю як цуд, і я чула шмат ад каго, што гэта слова цуд вельмі часта гучала, да? Вот я палітолог. Я поступила на аддзяленне паліталогіі вельмі інструментальна. Я хацела вывучаць зоркі, там, астрафізіка, альбо генетыку, біялогію, я вельмі цікавілася гэтым усім. Але я подумала, вось у нас Лукашенко, трэба пайсці туды, дзе мяне навучаць, як яго хутка і эфектыўна можна скінуць і прывесці нашу краіну да дэмакратыі. Ну, што рабіць? Я хуценька адвучуся, хуценька скінем Лукашенко, а далей я буду займацца сваімі справамі. Тое, чаму я вучылася ў паліталогіі апошнія 20 гадоў, гэта было, чаму немагчыма скінуць Лукашенко. З пазіцыі як, все прыйшло да таго, як патлумачыць, чаму гэта немагчыма. У нас няма ні інстытуцый ніякіх, которые б гэтаму спрыялі, палітычная культура у нас гэтакая, Расія у нас тут такая. То есть па ўсіх раскладах, ну ніякай рэвалюцыі не магло адбыцца, да? Не магло такіх падзеяў адбыцца. І я памятаю, улетку мне яшчэ быў з Денисом Мельянцовым на радыё Свабода двубой, так званы. Нас паклікалі, таму што мы былі з розных бакоў, і я казала, што я просто веру, я бачу, у мяне інтуіцыя як бы спрацоўвае, таму што тое, што адбываецца, я не магу апісаць тымі паліталагічнымі катэгорыямі. На што Денис гаварыў, што так, калі гэта немагчыма апісаць паліталагічнымі катэгорыямі, значыць нічога немагчыма. Ну, як бы гэта, значыць, нічога і не адбываецца. Вось, і таму я бачу, што гэта цуд, і ў гэтым ёсць нейкае такое звышнатуральнае вымярэнне. Для мяне, ну, як бы відавочнае, тому што не з ніадкуль, да, раптам людзі сталі лепш. Вот самі людзі, я гэта заўважала трошки раней, калі я прыязджала ў Беларусь, параўноўваючы з Германіяй, у мяне нават ёсць такі слова, я придумала, благодарение. Я живу на Рейне, і камунікацыя з людзьмі, такія стасункі з людзьмі проста нейкія выпадковыя. Я заўсёды здзіўлялася, боже, што за людзі, як яны могуць быць такімі добрымі? Ну, нават пачынаючы з таго, што ты прыходзіш у краму, ты там хочаш купіць круасаны, каву, ты забыў грошы, ты дастаеш кашалёк, у цябе няма грошай, а табе там прадавец кажа, а нічога, ну, наступны раз будете праз нашу станцыю праязджаць, давязеце грошы, да? Ну, і у мяне было вельмі шмат такіх розных выпадкаў, калі просто людзі вот дапамагаюць, нават калі ты не чакаеш і не просіш. І я такое стала заўважаць у Беларусі, і што людзі раптам сталі добрыя. Яны ўсе спрабуюць вырашыць твае праблемы. Ты прыходзіш, яны кажуць, там, в Лідо, я прыходжу, яны кажуць, ой, пачакайце, праз 10 хвілін будзе зніжка 20%. Я вам пакуль прабіваць не буду, ну, вы пачакайце. Да? Як бы,
Тому що альбо там проїзні купляєш там на 4 види транспорту, а вони кажуть, ой, вам така комбінація, ви кольки дзьон, а як ви будете їздити? Вам така комбінація не пасує, давайте я вам зараз полічу, що вам буде найбільш вигідно. Я думаю, тетечка, дорогая, да, яка, ти взяла, тобі там, навіщо тобі ця проблема, навіщо ти за мене думаєш, що робити? А тут раптом туди прийдеш, сюди прийдеш, усі готові тобі допомогти. Думаю, боже, що це стало з нами? Раніше казали, білоруси, вони ніколи не усміхаються. Білоруси, вони... Одночі приїжджав мой сябар з Фінляндії, Теппо, православний святар цяпер, і він приїжджав, він засюди усміхався. Він засюди ходив з такою усмішкою, і він якби вельми добре говорив по-руску, але засюди міліція його перевіряла документи. Як вони визначають, що він замежник? Да, тому що він засюди ходить і усміхається. Ну, нормальний ж чоловік білоруський не буде ходити, просто усміхатися усім, і так от радісно на всіх глядіти. І тут реально раптом нешта змянілася. Вот эта ситуація з ковідом, да, ситуація, коли люди стали один одному допомагати, коли люди просто мобілізувалися і побачили, ну, не моя хата з краю, от так само вельми часто говорять, що раніше була концепція «моя хата з краю», а тут давай буду всім допомагати, вот эта хваля солідарності, така незнайома для білорусів раніше, да, коли реально просто, ну, коли эту воду привозили, да, коли люди с Руччи на метро ехали в Малиновку и ставили воду, коли отключили воду, да, коли з гэтым ковідом люди скидывались, забеспечивали гэтых лекараў, які, в принципе, повинна была забеспечивать держава. И я думаю, ну, у меня такая, как бы, что вот гэта просто... некое духовное перараджэнне, магчыма, оно з-за патрэбы ўзнікла, з-за того, што ну, стало там горш жыццё там, у чалавека, да, там, альбо нейкія крызісныя сітуацыі, вот людзі зарэагавалі добром, і вот гэта такім, это духоўная рэч, калі чалавек робіць нешта добрае, это заўсёды духоўная рэч. І многія, ну, там, нават святыя айцы казалі, што калі у мяне няма хлеба, это матэрыяльная праблема, а калі няма хлеба у майго бліжняга, гэта духоўна, это моя духоўная праблема. Вось, і я думаю, што вот гэтае это было менавіта духоўнае адраджэнне. Таксама духоўнае ў плане таго, што людзям раптам сталі цікавы законы і права. Вот, ну, просто права. Для мяне права, я як юрыст, і я заўсёды захаплялася правам, тому што як придумала, ну, чалавецтва, цивілізацыя, вот взяла, придумала право. І прычым права, ну, як бы можна просто было загадамі кіраваць, да? А тут нейкія нормы універсальнага характару, да? І нават кіраўнік, які прымае гэтую норму, ён павінен неяк прытрымлівацца яе, не можа па-за межамі яе дзейнічаць. То есть няма такого кіраўнік, як поўны суверен, які просто гвалтам кагосьці да чагосьці прымушаць. Тут раптам таксама людзі зразумелі права. Я глядзела стрымы з акцыі, калі яшчэ затрымлівалі кандыдатаў у прэзідэнты, да, там не рэгістравалі, вот летнія стрымы вельмі былі такі каштоўны матэрыял, там Еўрарадыё, Радыё Свабода, Белсат вялі гэтыя стрымы і просто падыходзілі да людзей, а чаго вы сюды прыйшлі, а што адбываецца? Вот скажу вам, я выкладала ў інстытуце правазнаўства канстытуцыйнае права і правы чалавека. Мне трэба было студэнтам, юрыстам пераважна, спрабаваць патлумачыць, у чым сэнс права, у чым сэнс канстытуцыйнага права, у чым сэнс абароны правоў чалавека. Я не ведаю, я там придумляла, як, ну... А тут простыя людзі, там ля камароўкі чалавек там з завода, альбо там нейкі студэнт каля філармоніі, да, і яны ўсе кажуць, канстытуцыя, правы чалавека. Я думаю, боже... Што гэта? Што это здарылася? Адкуль раптам у людзей узнікла вот эта актуальнасць разумення справядлівасці такой правовой дзяржавы, которой раней не было. Ну і да чаго я вяду? Да таго, што гэты цуд, да, ну просто як бы самі змяніліся ўнутрана людзі. І як вынік, у нас пратэст адбыўся, але ну, все чым захапляюцца беларускім пратэстам? Мірным характарам. Некаторыя, правда, не захапляюцца, а наадварот кажуць, што гэта такое, што за мірны характар, ну, вас лупяць, а вы там усміхаецеся і все роўно не хочаце адказваць гэтым самым. Ну, так вось вы як авечкі, і вас все роўно ўсіх паб'юць і заб'юць. Але мы бачым, што пратэст працягваецца, колькі б не было, і людзі ідуць
прыйдуць, кожны ведае, што ты павесіш гірлянду ў сябе, там бел-чырвона-белую, да, табе акно могуць разбіць, там, ці прыйдуць з міліцыі участковы. Вось, ну, што у людзей з'явілася таксама вот этот духоўны стрыжань. У нас раней быў адзін Павел Севярынец, да, который, ну, не адзін, ну, там, Дашкевіч, Севярынец, там, яшчэ некалькі там анархісты нейкія нашы, да, которые вот, ну, а тут у нас раптам увесь народ стаў калектыўным таким Павлом Севярынцам, который, ну, готовы сядзець, ну, конечно, ніхто не хоча сядзець, ну, у любым выпадку ідзе на рызыку дзеля будучага, не дзеля сваёй уласнай карысці, не дзеля, вот как у нас кажуць, там, сало, колбаса, да, колбасная рэвалюцыя, это не колбасная рэвалюцыя, гэта менавіта духоўная рэвалюцыя. Вось, і Да, у мяне адзін знаёмы ёсць багаслоў украінскі, ён прыдумаў такую ідэю тэалогія Майдана, ну, можа, это не зусім удалы, мне здаецца, не зусім удалы яго гэты канструкт, ну, таму што рэвалюцыя годнасці, да, часта апісваецца украінская рэвалюцыя, Майдан 14-го года. Ну, ён просто увёў гэты паняцце для того, каб паказаць, што грамадзянская супольнасць, яна вельмі часта ў хрысціянскім сэнсе развіваецца хутчэй, чым цэрквы. Што насамрэч цэрквы, яны ідуць як бы ззаду, ўжо спрабуюць гэта асэнсаваць і тады ўжо ці падтрымаць гэты працэс, ці наадварот яго асудзіць. Вось, і сапраўды, ну, калі мы нават гістарычна паглядзім, ёсць, магчыма, і нейкая вот роля хрысціянства ў нейкім такім культурным фармаванні спакон векоў, да, з даўніх часоў, нейкіх ідэй, канцэптаў, нават самі правы чалавека, ну, без хрысціянства іх бы не было. І я бачу, што сапраўды, ну, тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта, магчыма, там нейкія духоўнае жыццё минулых стагоддзяў, да, нейкі там літаратура, творы нашы, нейкія фігуры, што тут там Ефрасіні Полацкая, не наўпрост уплываюць на гэта, але все роўна то, што мы зараз бачым, это цэрквы даганяюць пратэсты паводле свайго вот этого ўзроўню духоўнага развіцця духоўнага зместу. Вось. І часам яны не могуць, ну, часам проста яны бегуць у іншы бок, асабліва вышэйшая іерархія бежыць у іншы бок. І, ну, мне здаецца, што гэта, ну, как бы скончыцца, это разрывае царкву, да, як бы многія міряне, яны раздзялілі вот гэты парадак дня пратэстаў, і ёсць такая фішка, што многія кажуць, это не палітыка, гэта маральны выбар. Што, і гэта сапраўды так. У нас же гаворка ідзе не пра нейкі там ідэалогіі, там, у нас там не камунізм і капіталізм, там не правыя і левыя зараз, да? У нас реально вот это на самым базовым узроўні, на самым базовым канстытуцыйным узроўні, да, калі канстытуцыю как вот гэты падмурак стварэння, да, заснавання, перазаснаванне дзяржавы адбываецца, і цешыць, што яно адбываецца на вось гэтых высокіх ідэалах, ну, разумення того, што правы чалавека, не гвалтоўная, ну, адсутнасць того гвалту, тыраніі, што павага да чалавека, яна заўсёды ляжыць у базе. Все астатняе гэта толькі надбудова. Нават это не як у Маркса, да, эканоміка падмурку, да, все астатняе надбудова, не як піраміда Маслоў, да, а тут што все пачынаецца вось з гэтага павагі да іншага чалавека. Вось, і нават галадоўкі, людзі, якія ідуць на галадоўкі, да, гэта людзі, якія якраз, што такое галадоўка? Гэта якраз ну, вот, ахвяраванне вот гэтым ніжнім, калі я не галодны, да, то есть свядомы выбар того, каб адмаўляцца ад ежы, і для того, каб сцвярджаць нейкія маральныя рэчы. Вось. Таму, безумоўна, духоўны складнік, он не той, што ёсць, это не складнік духоўны, это духоўны падмурак.
Выдатна. Я просто вот это тое, што я б ніколі так добра не сфармуляваў, як вы, але мы вот нават датыкнуліся да гэтай тэмы у гутарцы з Ігарам Бабковым, самай першай, которую мы ладзілі пару тыдняў таму. Там таксама прагучала вось штосьці такое нават канфуцыянскае, што вот чалавецкасць на першым месцы, і што вось гэта менавіта зараз стала актуальным для нашага грамадства. Раней усе людзі, так сказаць, глядзелі свае нейкія прыватныя інтарэсы, яны там вось нешта, але чалавецкасць вот сярод іншага вызначаецца, ну прынамсі з тых, каго я слухаю і чытаю, духоўных аўтарытэтаў, то яна якраз вызначаецца вось тым адмовай ад пэўных матэрыяльных рэчаў, да тое, чаго жывёла не можа зрабіць у прынцыпе. Яна не можа адмовіцца ад задавальнення сваёй імгненнай патрэбы тут і цяпер дзеля чагосьці іншага. Ну, можа быць, у выпадку нейкіх там мацярынскіх інстынктаў, скажем, так, але як бы, ну, былі людзі, як, напрыклад, Крапоткін, вы згадалі анархістаў, як менавіта разам з хрысціянамі. Это настолькі вот невыпадкова для мяне, што сапраўды ёсць духоўны складнік у этого ўсяго, і тое, чаго не разумее як бы ні наша дзяржава, ні, скажем так, не многія людзі, на жаль, яшчэ не разумеюць, што той жа вот анархізм это, ў прынцыпе, маральны выбар перадусім, так, і што як бы ён сапраўды параўнальны вось з той як бы ахвярнасцю, якую хрысціяне дэманструюць і гэтак далей. Вось, дык хацеў сказаць, што менавіта вось я рады, што мы пагодзімся не толькі з вами, але і з многімі іншымі людзьмі, што сапраўды маральны падмурак тут вельмі важны, вось, і што людзі ўсё больш і больш так сябе паводзяць самаахвярна ў імя нейкіх ідэалаў, што гэта не пусты гук. Тым часам, як дзяржава наша, яна па-ранейшаму абыходзіцца з людзьмі вот менавіта па-марксістку, матэрыялістычна, то бок яна іх, так сказаць, б'е рублём, што называецца, гвалт на іх прымяняе, так, спрабуе вось, ну, такі апеляваць да гэтых нізкіх інстынктаў, да гэтых матэрыяльных інтарэсаў, як бы па-ўсякаму зацікаць. Вось людзі на тым баку барыкад, так? Яны ж перадусім матэрыяльна зацікаўлены, ну, это такое маё меркаванне. Вось, таму, як бы, я рады, што мы ў гэтым сугучныя. Вось, ну, і, як бы, тое, што вы ўжо закранулі, я, напэўна, яшчэ хацеў бы развіць, фактычна, вось гэтая актыўнасць людзей і тое, што вы казалі пра тое, што цэрквы адстаюць крышку ад грамадства у гэтым сучасным духоўным развіцці. Ну, яно як бы гістарычна натуральна, што гэты цэнтр цяжару, ён увесь час як бы змяшчаецца. І зараз ён сапраўды на баку грамадства. І запытанняў, якія сярод іншага апублікаваныя на вашым сайце belarus2020.churchby.info, это такі актуальны падраздзел гэтага сайту, дык там апублікавана зараз у 3 частках вялікае сацыялагічнае даследаванне. Я так разумею, Наталья, што вы асноўны аўтар гэтага даследавання. Вось. Ну і там вось выплывае якраз тое, яно пацвярджае вашыя словы, што асабліва сярод праваслаўных гэта адчуваецца, што яны як бы, ну, скажам, не цалкам задаволеныя пазіцыяй духоўнага кіраўніцтва у дачыненні да таго, што адбываецца ў краіне. Так? Это з аднаго боку. Але потым яны выбіраюць нейкія, ну, там ёсць розныя спосабы на гэта рэагаваць, вот, і як бы, але мала, як бы, ну, мне здаецца, мала спосабаў рэальна неяк паўплываць, як бы, на духоўнае кіраўніцтва, як бы, з тым, каб яно заняло тую ці іншую пазіцыю. Вось. Як гэта, якія ёсць тут магчымасці, якая тут дынаміка, як это развіваецца? Ну, я скажу еще, хотела додать, да, по-перше, про анархізм. Ну, от Микола Дзядок, які зараз сядзіць, да, ну, ён часто казаў, што ён хрысціянін, вось, тому я бачу у ім, так само у нашай групе «Хрысціянская візія» есть Максим Ковалёв, который таксама пазіцыянуе сябе трошки як анархіст. Вось, ну, я бачу, што ёсць, што гэта рэчы, якія не толькі сумяшчальныя, но вельмі часта, ну, неадрыўна могуць быць звязаныя. Можна я дадам як пацвярджэнне гэтага той факт, што адзін з заснавальнікаў сучаснага беларускага анархізму Паўлюк Канавальчык прыйшоў да яго праз каталіцтва і праз тэалогію вызвалення паўднёваамерыканскую.
Вось, і з гэтага пасля ўзнікла групоўка «Чырвоны жонт» і сучасная гісторыя сучаснага анархізму беларускага, таму як бы не выпадкова гэта, так. Да, і гэта не дзіўна, ну, таму што насамрэч, нават калі мы паглядзім філосафаў, рускіх філосафаў, да, як бы Хамякова, альбо там Салаўёва, Бердзяева, ну, там анархізм вельмі яскрава высвятляецца, калі людзі проста жывуць у грамадстве нейкім свабодным, і кожны чалавек просто настолькі духоўна развіты, да, і яны ў такім вольным звязе аднаго з адным, як бы знаходзяцца і разам як бы ну, робяць нейкія там добрыя рэчы, праяўляюць салідарнасць, адзін аднаму дапамагаюць, узаемадапамога, салідарнасць. Ну, гэта як бы ідэал, канешне, многія скажуць, што ну, нават Царства Небеснае у плане людскіх адносін, да, людзей паміж сабой, гэта як бы пласт менавіта такі беспачатны, да, ну, часам нават ёсць, мы Бог говорим беспачатны анархостеос, то есть наш Бог, да, в нейкім сэнсе анархіст, потому что у яго няма пачатку, но ён таксама, ён дае як бы ўсяму пачатак. Ну, добра, это такая... Так, ну это цудоўнае адступленне, мне толькі шкада, вот я скажу асабіста апошняе, што мне шкада, што на захадзе анархісты гэты складнік, ну, вельмі мала разумеюць па маіх назіраннях і не маюць такога, ну, паразумення наогул часам да духоўнага складніка, але ёсць выключэнні, і гэта вельмі прыемна. Працягвайце. Я хотела бы сказать, что, ну, еще хотела додать, что для шэрагу лідараў беларускіх все ж таки хрысціянства это вот эта сила, якая мотивуе нешта рабіць. Ну, я прыклад там Павла Северынца уже згадывала, Зміцер Дашкевич таксама. Ну, то есть для мяне, калі я пачынала свой палітычны, скажем так, шлях у актывізм палітычны, для мяне таксама гэта быў вынік вот маіх і хрысціянскіх перакананняў, маёй веры ў Бога. Як бы, ну, як усё ў жыцці, да, вот это мой быў базіс, это тое, над чым грунтуецца моя ідэнтычнасць, моя тоеснасць, сама я, без чаго мяне няма, і вот все астатняе гэта як бы вот промні вот гэтага сонца, якія разыходзяцца, і у тым ліку палітычная дзейнасць. І я думаю, што для шэрагу людзей гэта таксама заднім числом, то есть як бы людзі зараз уключаючыся ў нейкі такі актывізм палітычны, альбо вот гэты пратэсны, які не зусім палітычны характар мае, яны таксама знаходзяць сілу і ўнутранае перакананне, што гэта трэба ў сваім як бы хрысціянскім жыцці і ў сваім хрысціянскім бачанні. І я думаю, што гэта таксама, ну, важны складнік, то есть гэта не значит, што церквы, это не церквы, напэўна, паўплывалі, но ўсё роўна можа ў нейкай ступені вот царква ў такім сэнсе шырокім містычным, святыя айцы, ну, сам Христос і Євангеліє, як книга церкви, да, яна паўплывала на гісторыю міласэрнасці, вот гэтыя всякие прыклады вучэння пра міласэрнасць да бліжняга, яны, канешне, паўплывалі і на то, як людзі інтэрпрэтуюць цяпер сваё дзеянне у грамадскай сферы. Вось, але гэта не значыць, што за гэтым павінны быць удзячны церквам ці царкоўным лідарам. Вось гэтае даследаванне, якое мы рабілі, яно закранула збольшага людзей все ж такі, якія падтрымліваюць пратэсны рух. Таму яго нельга пераносіць на ўсё грамадства ў цэлым, на ўсе церквы ў цэлым, тому што, ну, і так склалася, так выбарка склалася, на жаль, вот правесці даследаванне іншым чынам не атрымліваецца цяпер у Беларусі. Вы самі разумееце, што і самі даследаванні вельмі кантралююцца, ну, як бы, і паколькі грамадства, структура грамадства вельмі змянілася за апошні час, да, як бы нават сфармуляваць гэтую выбарку становіцца дастаткова цяжка. Значыць, я думаю, што вынікі гэтага даследавання сведчаць пра тое, што людзі, яны пачалі глядзець на публічную пазіцыю царквы, і не проста як на гэтую пазіцыю як нешта палітычнае, але і на як духоўная рэч. І вот мы асаблівым чынам даследавалі праваслаўных, просто таму што іх большасць, ну і таму што, скажем так, інстытуцыйная вага
православная церква наибольшую мае ну, такую і плюс тому что там ідуць менавіта працэсы унутраныя вельмі хутка істотныя унутраныя працэсы, які мяняюць царкву праваслаўную вельмі моцна. І людзі у нас там былі адкрытыя пытанні, а адкрытыя пытанні на заўсёды больш сэнсоўныя, тому что ты можаш як бы з фармулёўкамі нават пазнаваць. Ты не просто даеш на выбор опцыі нейкі, да, а чалавек робіць высілкі для того, каб сфармуляваць, што ён думае, як ён да чагосьці ставіцца. І вось многія праваслаўныя, калі яны адказвалі, яны з-за того, што царква так себе паводзіць у афіцыйная царква і вышэйшая іерархія, так себе паводзіць зараз у публічнай сферы у пытаннях палітыкі, яна страчвае, іерархія страчвае аўтарытэт, у тым ліку у духоўных пытаннях. Як бы людзі кажуць, калі вот так вот яны робяць, як яны могуць весці нас да збаўлення? Што гэта за шлях да збаўлення? Яны сляпыя, ну, калі яны сляпыя, глухія у палітычным сэнсе, у тым, што мы можам бачыць, і то, што мы можам праверыць, і вынікі чаго бачыць, як мы можам верыць ім у духоўным сэнсе? І мне здаецца, гэта вельмі такая істотная рэч, тому што гэта застанецца далей, і гэта будзе далей мець наступствы для дынамікі вот гэтай унутры царквы, вот гэты недавер. І людзі ж, людзям, насамрэч, вот у нас там было пытанне, на якое усе і праваслаўныя пратэстанты, каталікі, які ўдзельнічалі, яны сказалі адной, там 89%, яны кажуць, што мы лічым, што царква павінна быць актыўнай, абараняць правы чалавека і выступаць супраць гвалту. Вось, гэта кансэнсус, ну, вот гэтыя людзі, яны лічаць, што так павінна быць. І калі праваслаўных пыталі, як вы думаеце, якое меркаванне іерархіі? Што іерархія думае, ну, ці падтрымлівае яна вот сэрцам і душой, ці падтрымлівае на ўлады? Толькі 30% вераць у тое, што іерархія сапраўды шчыра падтрымлівае ўладу. Усе астатнія думаюць, што яны просто баяцца. Просто яны хочуць захаваць свае цёплыя месцы. То есть яны не вераць, што вот тая пазіцыя, якую царкву займае, это шчырая пазіцыя, што яна адкрытая, што яна праўдзівая. Вось. І праблема нават не ў тым, я думаю, што людзі нават даравалі, каб яны думалі, што іерархія сапраўды верыць і сапраўды любіць Лукашэнку і не можа без яго жыць і больш нікога не можа уяўляць на ягоным месцы. А людзей як бы дратуе менавіта тое, што гэта нейкая, што гэта і ёсць палітыканства, што гэта і ёсць вот гэты пошук выгоды, што гэта ёсць матэрыялізм. Вот это матэрыялізм і ёсць, што ідуць не за духоўным, а ідуць вот за гэтым вот, за захаваннем інстытуцый, за захаванне бюджэтаў, скажем так, да? І вот гэты людзі як бы прыняць не могуць. Вот гэтыя новыя людзі, якія вот зрабілі гэты духоўны пераварот, да, і людзі, якія могуць, просто чалавек можа адмовіцца ад гэтых бенефітаў всякіх, которые ему там раздаюць, да. У нас же якая паліталагічная канцэпцыя была? Сацыяльны кантракт раней, да, то есть якім тлумачылі, чаму людзі не пратэстуюць, чаму пратэстуюць толькі вот эта горстка такіх апозіцыянераў, что-то ім надо, мова іх, незалежнасць, ну, навошта? У праграмістаў быў свой сацыяльны кантракт, яны таксама атрымлівалі бенефіты. Но насамрэч, мне здаецца, вот гэты, калі з псіхалогіяй звязваць, да, часта кажуць, што ёсць аб'юзіўныя стасункі, вот, і ахвяра гэтых вот стасункаў аб'юзіўных, яна таксама другасную выгаду нейкую атрымлівае, да? Но ён мяне б'е, зато ён потым кампенсуе падарункамі, да? Ён там, звычайна, да, любімую не аддаюць. І з-за того, што Лукашенко, ён жа абвесціў нават, ну, што ён бачыць так, што ён як вось гэты аб'юзер, ён бачыць краіну як вот эту любимую, которая хочет куда-то сысці, которая незадаволена ўжо, а ён ее все равно не аддае, да, умри, ну другому ты не ці другой ты все, я ревность вот гэта такая хваравітая да забойства, да, ну і значит такая любоў. Так атрымліваецца, што вот гэтую выгаду, якую атрымлівалі ўсе, у тым ліку праграмісты, там, настаўнікі, пенсіянеры, студэнты, яна была заўсёды вот гэтая таксічная выгада, да? Вот яна заўсёды кампенсавала гвалт над тваёй чалавечай годнасцю, гвалт з тваіх перакананняў, з тваёй будучыні, з тваёй нейкай там, ну, реально вот развіцця такога вольна, ну, это так і ёсць, што свабода, яна сапраўды мае рызыкі.
Ну, рабство, там, як параўноўваць там з габрэямі, которые 40 гадоў хадзілі і ўсё марылі пра егіпецкія котлы, да, і гатовы былі вот за это там мяса адмовіцца ўжо прахадзіўшы колькі гадоў, адмовіцца ад сваёй свабоды. Да? Альбо там, а ў турме сейчас как раз макароны па-флотскі, да, калі чалавек выходзіць з турмы. То есть, насамрэч, гэта ну, вот гэта дадатковая выгода. Ну, чаму дыктатары трымаюцца? Таму што яны бізун, і к бізуну заўсёды ёсць нейкі пернік, які можна задаволіць. І вось гэты сацыяльны кантракт, ён распаўся, і ён быў цалкам матэрыяльна пабудаваны, да? І ну, для царквы царква спрабуе захаваць гэтыя умовы гэтага сацыяльнага кантракта, таму што, як я часта кажу, у дачыненні да праваслаўнай царквы дзейнічала не свабода сумлення. То есть держава не забяспечыла царкве свабоду сумлення, яна ёй забяспечыла прэферэнцыі. То есть, забіраючы свабоду сумлення, давала нейкія прэферэнцыі, якія пад нейкім вуглом, да, выглядалі як вот гэтая свабода. Але пад другім вуглом яны выглядалі зусім па-іншаму. Гэта якраз вот гэта, ну, вот это не свабода і золотая клетка, там некаторыя параўноўваюць. Таму царква просто раптам аказалася: не забірайце нашу клетку золотую, мы ў ёй прывыклі, мы ў ёй хочам быць, і там дзесьці там, ну, там Еўропа, как у нас говорят, Гейропа, да, там что-то страшное адбываецца, вот у нас стабільнасць, мир, стабільнасць, усё понятно, а там нейкая такая свабода, у якую, калі мы трапім, мы ж згубімся, мы не ведаем, куды мы падзенемся. Вось. І ну, пад гэта падганяюцца, ну, што такое там тэорыя змовы? Вот якраз тэорыя змовы — гэта тое, што як бы можа табе патлумачыць, вот як там усё вельмі проста ўладкавана, і ну, таму тэорыя змовы так шмат распаўсюджана вот у гэтым рэлігійным асяродку, і яны харчуюцца, скажем так, падсілковваюцца рэлігіяй і какімі-то хрысціянскімі канцэптамі. Дарэчы, хочу прарэкламаваць. У нас выйшаў часопіс «Збожжа», другі нумар, які прысвечаны царкве і гвалту. І там розныя аўтары разглядаюць, як розныя практыкі і ідэі хрысціянскія, багаслоўскія, царкоўныя, як яны могуць выступаць для запрыгоньвання, для апраўдання тыраніі, і як царква нават, ну, альбо там багасловы, альбо вернікі не могуць гэтага не заўважаць, як бы просто трапляць вот у такое кола, з якога цяжка выбрацца, і для чаго трэба вот гэта крытычнае мысленне, каб все ацаніць, і практыка, все правяράць практыкай таксама, да, паглядзець, да чаго прыводзяць тыя ці іншыя канцэпцыі. Вот, таму і можна набыць у акадэмічнай кнізе, дарэчы, хто ў Менску, заходзьце і набывайце. Вось, да, пры тым, што царква, па ідэі, павінна служыць вызваленню, і яна кажа, што мы вызваляем чалавека, а не закабаленнем, не запрыгоньваннем займаемся. Ну, так часам не адбываецца. Вот, таму што пад адным вуглом так выглядае, пад другім там выглядае па-іншаму. Ну, так. Ну, мяне вельмі цешыць, што вот менавіта гэты нумар выйшаў. Я, правда, яго яшчэ не бачу, але з апісання зразумеў, што это вельмі патрэбна зараз. Это вот якраз тое, што, напрыклад, Вячеслав Барок казаў пра гэта ксёндз, так, што выкарыстоўваюцца часта вось такія цытаты па-за кантэкстам, як бы такія перакручаныя для таго, каб абяляць тое, што вот адбываецца. Вось. Ну і іерархіі праваслаўныя таксама сабе дазваляюць такія, ну, крышку дэмагагічныя часам выказванні, як, напрыклад, скажа это самы мітрапаліт, там сказаў, што вот «Магутны Божа» — это шведская песня, якая кагосьці там засмучае, ну, але, прыбачце, ну, это любая песня засмучае кагосьці, прычым па розных прычынах яна можа засмучаць, як бы немагчыма так это агулам ацэньваць. Да, тому што вельмі часта людзі плачуць, калі чуюць у царкве «Магутны Божа», але это не значыць, што іх гучанне засмучае. У іх, наадварот, часам катарсічныя такія адбываюцца унутраныя перавароты, таму што сапраўды песні гэтыя вельмі важныя. Ну, мне яна ніколі, шчыра, вот мне яна не падабалася. Але я цяпер яе прыняла, ну, дзеля таго значення, якое яна займела, і я, ну, і у музычным плане таксама это, напэўна, адзіная песня, которую я ведаю якія там ноты. Вось, таму што, ну, песня, я яе сама спявала часта, і
цяпер я яе цалкам прыняла, і вот тое, што з ёй адбываецца такое змаганне, это паказвае, што ёй схавана вельмі такая магутная сіла. Ну, натуральна, это як бы сімвалы, яны ўзнікаюць кантэкстуальна. Таму вось гэтыя спробы дзяржавы нейкім чынам асудзіць, напрыклад, чырвона-белы сцяг, так, як бы яно смешна, як бы прыпісваць нечаму такую адну і назаўжды дадзеную нейкую вагу, нейкае значэнне. Вось, яно не натуральна. Натуральна, ёсць як бы і абароны такія з гэтай пазіцыі, таксама эсэнцыялісцкай, што кшталту вось чырвона-белы сцяг, гэта сцяг Хрыста, як бы гэта магчымы таксама падыход, і ён недзе, значыць, у культуры, у гісторыі хрысціянства той жа, так, і яно як бы сапраўды ўгрунтавана нейкім чынам. Вось, як бы, мой асабісты буддысцкі такі падыход, это вось якраз наадварот паказаць, што як бы значэнне нараджаецца тут і цяпер, і яно як бы заўжды кантэкстуальнае, і як бы ўсё мяняецца, і няма нічога ад пачатку дадзенага. На дадзены момант гэта сімвалы, той жа магутны Божа, у мяне было вельмі падобнае стаўленне да гэтага гімна. Вось, але сапраўды ёсць рэчы, якія чалавек прымае, таму што як бы гісторыя гэтага хоча, так, это нешта тое, што называецца гіпераб'ектам, нешта, што мы кожны паасобку ніколі не ўсвядомім, але яно на нас уплывае. Такім чынам, так, я зноў жа рады, што мы паходзім. Я таксама, я спагаджаюся, таму што у мяне да выразу чырвона-белы сцяг Хрыста падобнае стаўленне. Я, як бы лічу, што людзі могуць інтэрпрэтаваць гэта такім чынам, но пры гэтым вот эсэнцыялізм, які часта, што ён і ёсць менавіта, што вот Христос его прыдумаў і нам яго даў, вот гэтага я як бы не прымаю. Я все ж таки лічу, што сімвалы ствараем в першую чаргу мы. Да, у нас есть матэрыял для гэтых сімвалаў, безумоўна, і мы можам інтэрпрэтаваць, але сапраўды мы нараджаем это, і это трэба ведаць, і не трэба, як бы, і гэта нічога, это не робіць сімвалы менш значнымі альбо менш, скажем, такімі духоўна напоўненымі, тое, што гэта яны прыдуманыя намі. Таму я таксама, я падзяляю гэту думку. Вот якраз мы недавно про гэта думалі у нашай групе «Хрысціянская візія», якраз з іншымі хрысціянамі мы абмяркоўвалі, якую падводку зрабіць да відэо, у якім Вольга Северинец чытае ліст Паўла Северынца з турмы пра чырвона-белы сцяг Хрыста. Таму што практычна ўсе мы пагадзіліся з тым, што гэтымі словамі Павел Северинец як бы інтэрпрэтуе пэўным чынам тое, што для яго значыць чырвона-белы сцяг, і якія сімвалы ён у ім бачыць, адкрывае ці стварае нават. Вось, і все пагадзіліся, што давайте, да, конструктывізм, все за конструктывізм выступілі, пры тым, што, безумоўна, мы не такія ўжо конструктывісты, таму што, як бы, да, мы в Бога верым як у рэчаіснасць, а не штосьці там прыдуманае намі, але з іншага боку, любыя стасункі, да, нават стасункі з Богам, гэта заўсёды працэс, і гэта заўсёды адкрыццё. І чаму ў праваславі вот это апафатычнае багаслоўе распаўсюджанае, да, калі мы не называем атрыбуты Бога, да, як бы прыпісваючы, ён Бог усясільны, Бог там такі, то есть не натуру ягоную апісваем, да, не прыроду, але хутчэй, якім Бог сябе праяўляе вот у гэтым канкрэтным падзеі гісторыі, да, якім ён сябе адкрывае як айцец, там, як паслаўшы Хрыста дзеля нашага збаўлення, да, з любоўю да свету. Але мы, таму што вот гэтыя вельмі часта, мне кажется, атрыбуты, калі нейкі прыпісваюць, потым это нейкі канфлікт атрыбутаў, а як сумяшчаецца любоў, усяведанне і там свабода чалавечая, да, і атрымліваюцца какие-то лагічныя канфлікты, які зусім, вот на мой погляд, я вот гэту частку багаслов'я дагматычную, для мяне гэта спекуляцыі, да, спекуляцыі, которые нічога за сабой не нясуць, і як прыдумаць, як гэта все аб'яднаць, я вот таксама Бог дзейнічае тут і цяпер, і я хочу просто бачыць ягонае дзеянне. Вот я хотела сказаць у першай частцы, да, на першае пытанне, што для мяне вот этот цуд, потому что я бачу, што ў гэтым адказ вот этой синергии, калі Бог і чалавек разам судзейнічаюць, это адказ Бога на
тое духоўнае адраджэнне, той духоўны зрух, які адбыўся ў беларускім народзе. То есть Бог нарэшце даў нам вось гэты шанец, мы нарэшце его не то што заслужылі, да? Ну, мы сталі гатовыя для того, каб ісці далей, для того, каб зрынуць гэтую тыранічную ўладу. Раней мы былі да гэтага не гатовы, а цяпер народ стаў гатовы. І вот сімвалы, да, вот гэтыя сімвалы, які нарадзіла рэвалюцыя наша, да, вот гэты там штаб, аб'яднаны штаб. Я калі ўбачыла фотку з 3 жанчын з 3 знакамі, да, ну, все, я вот гэты быў момант, калі я просто побачыла гэту фотку, я ведала, все, Лукашенко, конец фильма, начинается новая серия, да, потому что все, как бы, вот эта картинка, вот эта икона, да, вот этих 3 жанчын с гэтымі символами, 3 рознымі символами, такие розные и такие... Все, я просто поставила себе на заставку, на версии, мне слова уже не трэба было. Вот. И да, сапраўды сімвалы дзейнічаюць на такім інтуітыўным узроўні, але то, што мы навучыліся ствараць сімвалы, моцныя сімвалы, вот кажуць, да, беларусы зараз крэатыўныя, у іх бац, тут сім, то есть перанасычанасць нават сімваламі, мы прям, ну, у нас вот все это нараджаецца, а з другого боку што адбываецца? Ну, трэш. Вот, ну, спроба нават нацягнуць нейкія сімвалы, это, ну, выходит вот этот агратрэш, как у нас говорить, да, вось, просто какая-то, ну, пошласць нейкая, і, ну, то есть гэта таксама пра нешта сведчыць, вот это, ну, крэатыў такі, ниоткуда, ну, ён аднекуль павінен взяться, то есть там павінна быць нейкая вот крыніца этого натхнення, вот, таму Так. для мяне гэта, як бы, дзеянне, это не непосредственное дзеянне Бога, это не он там придумывает, куда Свету поставить, куда Машу, куда Веронику, да, но вот гэта вот натхнення, то, что называется, так, да? так. І нават такая рэч, як досціп, так, яна, здаецца, яшчэ з лацінскай мовы паходзіць традыцыя, як перакладаць это як spirit, як бы як дух. Па-чэску слова духапылнасць азначае досціп, тое, што па-руску называецца астрауміем. Вось, дык у іншых мовах гэта звязана менавіта з нейкім духоўным няўлоўным складнікам, так? І менавіта ён выяўляецца на адным баку, а на другім баку мы бачым нейкія такія там постмодернісцкія патугі, нешта там такое, вынайсці кагосьці пераэта. Ну, адным словам, таксама відавочна, што так, што з другога боку мы ведаем, што, як бы, ну, і з гісторыі, як бы, і з гісторыі самого Хрыста мы ведаем, так, што часам бывае недастаткова, калі на тваім баку праўда, і, як бы... А у мяне вось тут якраз... Так, сімвал гэтага, так, менавіта і ёсць. Я пра гэта шмат думаю апошнім часам, таму што на працягу ўсіх гэтых калядных святаў, апрача, скажем так, і медытацыі, то я даволі часта хадзіў у касцёл, тут у нас побач. Вот, і, канечне, ну, мы да гэтага яшчэ, я спадзяюся, вернемся, але што хацеў сказаць, што менавіта, што такія змены ўсё-такі, нягледзячы на тое, што людзі адчуваюць за сабой і падтрымку духоўную, тое, што праўда на іхным баку, тым не менш, як бы, яны вымагаюць гэтых ахвяраў, вымагаюць нейкіх такіх, ну, канкрэтных часам, як бы, дзеянняў і такой вось менавіта асабістай мужнасці, калі все-таки трэба нешта зрабіць. І вось у гэтым сэнсе я хацеў сказаць, што, ну, перад асобнымі прадстаўнікамі, як хрысціянамі і так і прадстаўнікамі царквы, ну, просто як бы здымаю капялюш, што называецца, таму што сапраўды людзі спрабуюць, вось святар быў далучыўся да галадоўкі лосіка, так, напрыклад. Вось зараз нейкія пратэсныя лісты пішуць праваслаўным іерархам, таму што там чалавек хворы сядзіць, Зайцаў, здаецца, прозвішча яго, так, это сам, і гэтак далей. Адным словам, як бы сапраўды актыўнасць вось менавіта праваслаўных хрысціян мяне вельмі так цешыць, таму што, як бы, ну, раней яна проста была, можа, мала заўважная, ну, мне прынамсі. Вось, а зараз яна выяўляецца. Іншае пытанне, наколькі яны сапраўды здольныя нешта змяніць і паўплываць вось сваімі зваротамі, сваёй пазіцыяй, калі мы бачым сапраўды, што царква, як вы казалі, трымаецца за гэтую залатую клетку, і як бы тое, што называецца аддзяленне царквы ад дзяржавы, так,
то у нас як бы на ўсходзе, не толькі ў Беларусі, але магчыма і ў Расіі яшчэ ў большай ступені як бы не працуе так настолькі вось як яно павінна было б тэарэтычна працаваць, так. Вот. Таму калі ёсць вот, ну, мяне такое адчуванне, што вот ёсць руская праваслаўная царква, і яна сапраўды руская, яна будзе трымацца вось нейкіх, таму што Расія это дзяржава, і яна будзе вот пільнаваць гэтыя інтарэсы гэтай дзяржавы. Вось беларуская фактычна тое самае. То бок як бы які шлях, што яшчэ могуць хрысціяне зрабіць, каб вот паўплываць на сваіх кіраўнікоў духоўных? Я думаю, што я пра гэта сведчыць таксама вынікі апытання, што людзі да, праваслаўная царква іерархічная. Это царква, якая вот збудавана на гэтай вертыкалі, да, калі ўсё наверсе той, хто сядзіць, да, это чалавек епіскопус, который называется, то есть той, хто далёка высока сядзіць, далёка глядзіць і бачыць больш, чым все, которые знізу знаходзяцца. І у гэтым сэнс надзіраць, надглядаць, то есть бачыць далей. Это як птушкі, да, а у нас тут страус з высокай шыяй, который далёка глядзіць. Але што у нас страус робіць? Ён за гэтую галаву сваю на высокай шыі у пясок. І, дарэчы, гэты вобраз страуса з галавой у пяску, альбо галава ў пясок, сам выраз вот, у адкрытых апытаннях вельмі часта пра дзень іерархіі оно гучала, што многія людзі, вот так вот гэта бачаць. І для многіх людзей, я, як бачу, стала цяпер больш важным асабістае дзеянне, калектыўнае дзеянне вот сябе, як вот гэтага калектыўнага суб'екта праваслаўнага, вернікаў, ну, бачыць, што нас шмат, што мы думаем вось так, што гэтыя думкі, яны звязаны ў тым ліку з нашым разуменнем Хрыста і ўвогуле, ну, з царкоўным разуменнем вучэння Хрыста, таго, чаго Христос бы ад нас хацеў сёння. Вось, і вось гэтай місіі, працягу місіі Деі, вот гэтай місіі Бога ў свеце, ну, то есть, што мы дзейнічаем не просто таму, што вот нам так захацелася, там, ці, ну, што насамрэч гэта то, што мы працягваем місію Божую ў свеце. І ну, іерархія тут уже хочаце на гэтага, не хочаце, это уже як бы не наша, ну, не то, што не наша справа, гэта, ну, калі мы не можам на гэта паўплываць, да, то мы будзем дзейнічаць самі. Вось. І не будзем чакаць, не будзем ім там даносіць, прасіць, а давайце то, давайце гэта. Не, мы просто бярэм это, робім самі. Можа, гэта не заўсёды, ну, пры гэтым мы працягваем даносіць тое, што мы ўжо робім, мы гэтым даносім, і то, што мы сябе пазіцыянуем як вернікі, як царква, мы ўжо іх трошки дратуем, і можа не так яны могуць, ну, і гэты страус в гэтым мульціку, да, он там галаву ў пясок, а ты у него пер'е з попы вытягваеш. Вось. І таксама даносіць словамі. Тое, што я кажу зараз, сацыяльнае вучэнне праваслаўнай царквы фармулюецца ў трэдах у Фейсбуку, у каментах і ў чатах Вайберу, Тэлеграме, калі праваслаўны собираюцца, говорят, давайте напишем ліст нашаму мітрапаліту, ну і патлумачым яму, ну, каб ён уже зразумеў нарэшце, што мы хочам і чаму мы гэтага хочам, чаму гэта хрысціянства і ёсць. І вот людзі збіраюцца і пачынаюць, як сфармуляваць, як гэта, ну, і вот у гэтым працэсе фармулёўкі, як, карацей, калі у нас атрымаецца давесці нешта мітрапаліту, то грамадству нам давесці уже атрымаецца вельмі лёгка. Вось. І, ну, это самыя, скажем, самыя цяжкія людзі, самая цяжкая публіка для нас, патлумачыць, чаму мы так робім, што мы робім так не таму, што мы там ну, я не ведаю, што гэта працяг нашай хрысціянскай веры. Вось. І што мы чакаем ад іерархіі менавіта гэтага, таму што мы не бачым іншага шляху, што ўсё, што адбываецца, усё маўчанне, увесь этот псевдонейтралітэт, который, это не нейтралітэт, і маўчанне крычащее, да, то есть это маўчанне, которое вопиет. Вось. І для нас важно, что иерархи за нами подтягнутся, что мы их доведем. И они, конечно, как в яйках. Напомню, это страусы, которые все еще у яйку сидят, вось, и
цяжка, ну, калі мы разаб'ем яйка, магчыма, ну, птушачка загіне, а ну, прыходзіцца іх высіжваць. Вот мы як бы паціху высіжваем і грукаемся, ну як вы там ужо саспелі вылазіць. Вось. Ну, то займаемся высіжваннем яек з іерархамі, но пры гэтым адзін высіжвае, другой пабег рабіць штосьці там іншае. Ну, калі так можна такую метафору спонтанная мне придумляецца, ну, таму маўчанне іерархіі для нас не апраўданне, наадварот, яшчэ большая матывацыя дзеяння. Чым гучней яны маўчаць, тым гучней мы гаворым і робім. Вось. Для многіх таксама гэта магчымасць, ну, як бы, некаторыя людзі дзейнічаюць з матывацыяй, што каб грамадства бачыла Хрыста такім, якім ён ёсць, а не такім, якім яго прадстаўляе іерархія. Да? То есть, як бы, людзям сорамна, што пра нашага Бога такога класнага і добрага і міласэрнага могуць падумаць проста людзі, которые, можа, пра яго не чулі, можа, яны могуць падумаць, што якраз іерархія, той вобраз, які іерархія спрабуе зараз яўляе, да, праяўляе яго, гэта і ёсць вобраз Бога. І людзей проста рэўнасць, як можна нашага такого Бога выдатнага, прыгожага, справядлівага, смелага, міласэрнага прадстаўляць каким-то вот таким чувачком, который там сидзіць і вус не дуе, да, что там адбываецца, что там это. Ну, калі мы карацей, дзейнічаем зараз, як вот гэтыя рукі, вочы, вушы, ногі царквы. Вот это вельмі прыемна, натуральна, што існуе такая самаарганізацыя, але яно так пакуль што ў такой, як бы, ну, фазе як бы афармлення, так? То бок фактычна ўсё, што адбываецца ў сацыяльных сетках, это такое яшчэ не это самае. Ну, звычайна бывае як, што потым людзі як бы аб'ядноўваюцца ў нейкія арганізацыі, узнікаюць нават палітычныя партыі. У Беларусі мы маем, значыць, ужо як бы хрысціянскую дэмакратыю, але як бы ну, гэта цалкам новыя людзі, правда, тыя, што вот зараз самаарганізоўваюцца, калі мы можам залічыць тую ж партыю, скажем, северынца, так, і гэта да такой так званай старой апазіцыі, так, то, што называецца, хай яна сабе хрысціянская апазіцыя, дык людзі, которые толькі цяпер вот прыходзяць у гэтую палітыку, яны як бы, ну, цалкам новыя, яны маглі б утварыць нешта на гэта, без увагі да, скажем, да якой канфесіі яны належаць, так, і да якой царквы, яны маглі б нешта такое вот хрысціянска-дэмакратычнае, мне здаецца, утварыць сёння ў Беларусі, нешта, што дзейнічала б і пасля ўсіх гэтых пераўтварэнняў, рэформаў, нешта, што засталося б, ну, такім вот падмуркам, так, грамадства, нейкім такім маральна-палітычным, вось, як бы гэта ідэалістычна не гучала. Я не ведаю, я в нейкім сэнсе для вытокаў цяперашняй беларускай хрысціянска-дэмакратычнай партыі, ну, не то, што стаяла, но я пры мне нараджалася, вось, і паколькі, ну, з праваслаўнага боку, скажем так, там Віталій Рамашэўскі ўвогуле, можна сказаць, хрёсны бацька у плане, што мы з ім былі знаёмы па палітычных розных справах, і мне здавалася заўсёды, вот Алексей Круковскі і Віталій Рамашэўскі, ну, таму што я заўсёды, як бы, вобраз праваслаўнай царквы мне якраз вот і быў вобразам, который мне стварала іерархія, што ты нейкая фігня, куды я ніколі ў жыцці, ну, што заўгодна, ну, в РПЦ я ніколі не пайду, праваслаўе это нейкі зашквар, ну, там зусім няма нічога, тады якраз 99-2000 год, вот эта царская семья, вот это все мусировалася, да, и это царские, ну, это настолько не моё было, что я бы не пайшла, и вот я думаю, цікаво, вот этот Алексей Круковскі у нас выкладчик был, ён праваслаўны, думаю, ну, вот такі разумны мужик, надо зайти хоть глянуть, ну, что он там нашел в этом православии, просто зайду гляну, в Петропавловский собор, и вот я зашла глянуть, и там меня сестру Виталий Ромашевский, выпадково, он просто выпадково, думаю, цікаво, вот Виталий Ромашевский, ну, такой оппозиционер, молодой фронт и все такое, как это совмещается, как можно быть вот этой зашкварной РПЦ и быть таким, думаю, а он говорит, у нас братство есть, вот приходи на братство, я думаю, боже, ну, пойду погляжу, что там за братство.
ну, з таким релігієзнавчим інтересом прийшла, а прийшла. І гляжу, а все не так зовсім, як я собі уявляла, а і люди не зовсім не такі, обмірковують зовсім не ті теми. И я так почала поглубляться и думаю, ой, так это все мне так нравится, это что мое, ну, то есть за этой шкарлупой, вот за этим вот стереотипом, за гэтымі выступлениями іерархаў по тэлебачанні, вот за гэтым всем, вот это усім, я раптам побачила зусім іншае нешта. І я такая, побольше, дайте побольше, побольше. Вось, і у выніку тое, ад чаго я адмаўлялася, потому что я не ведала, яно стало галоўным стрыжнем як бы маёй ідэнтычнасці, як бы стала, ну, я вот нарэшце я знайшла сябе, вот, там, дзе ніколі не думала, што я знайду. І да, і тады я тусавалася з гэтым братствам, і ў выніку мы там хацелі, паколькі там было шмат розных палітычных актывістаў, хацелі аб'яднацца, вот, і стварыць нейкую партыю, там, дзе будзем мы хрысціяне, будзем нешта хрысціянскае прасоўваць. Але у выніку высветлілася, што хрысціянскае, ну, таксама бывае рознае. І можна і хрысціянскі талібан зрабіць, і можна вот этот хрысціянскі анархізм. То есть дзве розныя будуць рэчы. І тыя прыярытэты, якія выстаўляюцца, да, для мяне, напрыклад, правы чалавека — гэта прыярытэт у публічнай сферы. Я, ну, годнасць і правы чалавека, свабода і справядлівасць, все, ну, все астатняе потым, да, там хрысціянскія каштоўнасці, там нейкія традыцыйныя каштоўнасці, мараль. Мараль — это, ну, по-моему, это зусім не павінна рэгулявацца ніякімі палітычнымі інстытуцыямі, ніякая дзяржава не павінна. Свабода сумлення, вот она і ёсць свабода сумлення, калі чалавек, вот, і свабода прыватнага жыцця, да, калі чалавек вот арганізуе ўсё так, як вот паводле ягонага сумлення дзейнічае, да. І, ну, на мой погляд, для мяне БХД адразу стала нейкай не той сілай, якую б я могла раздзяляць. Ну, допустим, многія праграмы я спецыяльна аналізавала нават для нейкага, не памятаю, хто мяне прасіў, пісала аналітыку, да, я просто ўзяла газеты, там праграмы, там пісана, што, якая наша праграма? Забараніць то-то-то, забараніць гэта, забараніць, як бы мы прыдумаем, што мы забаронім, і раптам все стане добра. Алкаголь там пасля там экстрасэнсаў, гэтых всіх там рэкламу, это, ну, я не лічу, як юрыст, да, я ведаю, што права — это не тое, што это абараніць. То есть першае слово — это не забараніць, это абараніць, першая функцыя права. Таму, ну, як бы я не магу з такім вот дыскурсам, да, забароны таго, гэтага і сяго, ну, уяўляць, што можна рэгуляваць жыццё ў грамадстве і нейкія вось. Ну, плюс вот это там традыцыйныя каштоўнасці, традыцыйная сям'я так званая. Ну, што такое традыцыйная сям'я, да? Ну, што это патрыархат, альбо якое традыцыйна, з якога стагоддзя? Там, дзе можна было там жанчыну без, не пытаючыся бацькі там, ну, і хлопцы таксама не пытаючыся. Домострой, да, вот это ўсё. Ну, грамадства натуральна развіваецца, і трэба, ну, ты не можаш просто ўзяць, а давайте мы спынем развіццё грамадства і будзем вот так вот трымаць, каб яно нікуды не рухалася. Ну, паспрабуйце, ну, як это, як прыйсці к дамбе, там, давайте мы там дзірачку пальцам заткнем, да, вот, вдруг там фонтан, ну, хто спрабаваў фонтан, калі ты ў фонтане, да, шмат гэтых кранаў, ты адным пальцам, можа, заткнеш, а тады з іншых яно вышэй яшчэ б'е. Як бы это натуральнае развіццё, і, безумоўна, ёсць рэчы, да якіх не павінна быць, якія будуць непрымальныя, але, ну, я думаю, што, ну, першасна, зноў-такі, я за то, каб абараняць, што чалавека абараніць ад дзяржавы, чалавека абараніць ад іншага чалавека, вось, ну, заўсёды выступаць вот гэтым такім, падтрымаць і абараніць. Вот, гэта тое, для чаго дзяржава існуе, а калі она існуе для чагосьці іншага, так лепей, каб яе і не было. Вось. Так, якое было пытанне, я нешта... про БХД? І таму я, в прынцыпе, не хочу, ну, як бы, я даўно сышла з палітыкі, з тых часоў, ну, з гэтай палітыкі, калі мне там цікава было там стаць прэзідэнтам, там, ну, нешта там прапанаваць. Не, я, вот, пазіцыя інтэлектуала, напрыклад, ну, Париж, Францыя, да, там французскія інтэлектуалы, да, яны як бы палітычныя ролі выконваюць, але это не значыць, што яны абавязкова ідуць у палітыку, ствараюць партыі і гэтак далей. Яны крытыкуюць, да, іх як бы яны глядзяць на грамадства і говораць, тут что-то пашло не так. А тут у вас это, а тут, бачыце,
Асабліва для мяне блізка вот эта вот французская всякая філасофія менавіта тым, што яна спрабуе вот знайсці унутры вот это развіцця грамадства, унутры інстытуцый нейкіх грамадскіх, да, знайсці тыя мадэлі, які невідавочныя, таму што якія запрыгоньваюць, якія пазбаўляюць свабоды, якія выключаюць людзей з грамадства, якія прыгнятаюць іх, да, як бы просто оптыку такая оптыка павінна быць, калі ты працуеш з невідавочнымі рэчамі, таму што вельмі часта відавочныя рэчы не з'яўляюцца праўдай. Допустим, вот плоская земля, да, вот здавалася б, ну, это відавочная рэч, ну, хто скажа, што она не плоская. Вось. Але мы бачым, ну, як бы, калі альбо там вот эта теория адноснасці, вот вся гэта наша навука, которая цяпер яна многая, ну, то есть это рэчы, якія невідавочны, і чалавек, які просто, ну, там, ладно, Ньютон, ему на голову яблок упал, да, это відавочнае. А вот Эйнштейну, что на голову упало, вот, не зразумела, формула там какая-нибудь, фотон ему в вока влетел. То есть вот эти квантовые рэчы, ну, насамрэч, грамадства таксама вельмі складаная сістэма. Таму для того, каб разумець ягоную логіку, ну, патрэбны інструментарый таксама даволі складаны, і, ну, я вот, ну, мне здаецца, што мне гэта добра атрымліваецца, вот эти вскрываць тое, што па відавочнасцю знаходзіцца, бачыць вот гэты бок, так, выворачваць канты наизнанку, як говораць, да, вот бачыць это ўнутраны бок рэчу, да, бо там вышыванка, да, як там яно прашыта ззаду, да, как Таму, Ну, да. ясно. То бок, як бы, Таму я за гэта, за тое, каб тэарэтычна хрысціяне за тое, каб, як бы, напэўна, існавала нейкая форма хрысціянскай дэмакратыі як палітычнага руху, так? Але практычна вы бачыце сваю ролю менавіта ў такой кансультацыйнай, можа быць, так, плашчыні, там, скажем так, ацэнак і гэтак далей. Не, я нават супраць хрысціянскай дэмакратыі як руху, таму што цяпер у Беларусі гэта можа быць толькі, ну, как бы інструменталізацыя рэлігіі і вот этого слова хрысціянскі. Я за тое, каб былі розныя партыі, каб у іх былі розныя праграмы палітычныя і, ну, як бы, каб не было вот этой маніпуляцыі на рэлігійнай ідэнтычнасці, скажем, каб мы представляем хрысціян, да, мы партія, галасуйте, все хрысціяне галасуйте за нас, потому что мы тоже хрысціяне. Не, так, ну, павінна быць. Сёння сацыял-дэмакратычная партыя у нас прапанавала, як бы, мы ацэнім і іх праграму, і БНФ, і АГП, да, і паглядзім, ну, што лагічна, што там плюсы, якія там мінусы. Вось, і кожны чалавек хай выбірае сам, таму што ёсць нейкія рэчы, якія, в прынцыпе, плюралізм павінен быць, да, і ёсць нейкія рэчы, нейкія прыярытэты, якія ўсё ж такі павінна быць агульная база. У нейкім сэнсе усе партыі павінны быць хрысціянскай дэмакратыяй, но не ў назве, а як бы вот этот мінімум стандарта, да, вот там правы чалавека прызнаваць, да, дэмакратыю прызнаваць, прававую дзяржаву прызнаваць. Прызнаеце? Усё. Ну, там не гвалтоўныя метады, да, каб не было там ніякіх гвалтоўных паўстанняў, там не від экстрэмізма і ўсяго астатняга. Всё, гэта ўжо дастаткова, усе астатняе это надбудова, да, то есть хрысціянства насамрэч у нейкім плане гэта, як і правы чалавека, гэта ну, это вот рэлігія мінімума, да, вот гэты мінімум ёсць, хаця часта наадварот кажуць, вот, што мы не за права, мы за любоў, да, мы за максімум, но ніколі нельга так, то есть насамрэч вот это вот трэба заўсёды быць мінімалістамі, ну, ва ўсім астатнім даваць свабоду. Вось, таму што таталітарнасць как раз будуецца вот на максімумах, да, на тым, што максімум, і пры гэтым на мінімум плююць. Бываюць. І вот эти все аб'юзіўныя адносіны, любімую не аддаюць, это ўсё якраз, ну, і грунтуецца, так, ну і што у тебе там няма базового какого-то мінімума, зато я тебя люблю, і у тебя ёсць усё. Вот. Таму давайте гарантуем мінімум, всё астатняе
Гэта вельмі цікава, таму што як бы звычайна такія всякія таталітарныя праекты, яны ўзнікаюць менавіта там, дзе мінімум сяк-так ён як бы задаволены, так, як бы, ну вот, напрыклад, калі ўзяць там, зірнуць на тую ж там Еўропу, на захад, да, то калі у людзей вельмі доўга няма нейкіх праблем вот менавіта з забеспячэннем мінімума, яны пачынаюць там фантазіраваць на розныя всякія тэмы. Вот, ну просто забываюцца, як бы з майго гледзяшча тут трэба натуральна думаць і пра тое, і пра сёе, як бы яно не павінна быць у супярэчнасці. І як бы натуральна, што чалавечае жыццё это не просто вот нейкае там забеспячэнне чагосьці базавага, натуральна там павінны быць іншыя трансцэндэнтальныя нейкія рэчы, але яно просто не павінна супярэчыць адно аднаму. Але это такое складанае, я б сказаў, пытанне. Я б, можа быць, крышку вярнуся до нашага беларускага як бы выпадку з тым, што вот менавіта з тым, што як бы якраз ваше разуменне хрысціянства і хрысціянскай дэмакратыі, яно сапраўды такое еўрапейскае, такое заходняе. Там, дзе правы чалавека на першую чаргу, яно як бы відаць, што не толькі хрысціянская тэалогія ў падмурку еўрапейскай цывілізацыі, але таксама рымскае права, так, habeas corpus, все вось гэтыя рэчы, которые, так сказаць, індывіда як бы умацоўваюць ягоныя правы. Вось, тым часам як бы, ну, многія нашыя і правадыры, і апазіцыянеры, мы ўжо згадвалі Паўла Севярынца, мы ўжо згадвалі Дашкевіча і гэтак далей. У іх ёсць вось такая рыса, што яны сапраўды як бы, ну, у іх вузкае разуменне правоў чалавека даволі, ці, скажам так, не заходняе. Вось, у сувязі з гэтым настаў тады вось пару гадоў таму гэты канфлікт з выключэннем Севярынца з ПНу, так, таму што сапраўды это быў цікавы эпізод, таму што мы якраз тады з ім зліставаліся, і я хацеў, як такі новапечаны буддыст, хацеў даведацца ад яго некаторыя рэчы, таму што ён таксама пісьменнік, а літаратар, і мне як бы як рэдактару літаратурнага парталу мне хацелася з ім якраз пагаварыць, у тым ліку на такія вось, скажем, амаль тэалагічныя тэмы кшталту, ну вось, дзе ў Бібліі там, напрыклад, там забараняецца, напрыклад, лесбійскі секс, напрыклад, да? Вот мне было цікава даведацца такія дэталі і праверыць, так сказаць, ну, таму што Павал часта дазваляе сабе інтэрпрэтаваць нейкія рэчы у той жа тэалогіі. Мне было цікава, як бы, ну, спраўдзіць, ці ён сапраўды мае на гэта дастатковую кваліфікацыю, таму што, як бы, ну, шмат людзей, як бы, часта вельмі адвольна гэта ўсё трактуе. Вось. Ну, тады у нас не атрымалася такого дыялогу, таму што ён як бы не стаў адказваць на такія незручныя пытанні, вось, а адказаў толькі на тое, што, ну, такім як бы даволі, скажем так, стылем чаканым ад яго, такім як палітык ён сябе павёў, так? Як бы палітыкі ведаюць, што ім трэба казаць і чаго ім не трэба казаць. Вось. Ну, і гэта мяне натуральна вельмі расчаравала, вось, таму што я адпачатна як бы быў так крышку на ягоным баку ва ўсёй гэтай гісторыі з гэтым пен-клубам, вось, які як бы сам па сабе царква такая асобная, значит, з майго гледзяшча. Я хацеў сказаць як бы нешта іншае. Ну, Павал і Дашкевіч гэта просто, ну, такія як бы пакутнікі, так, як бы іх з аднаго боку яны як бы крышачку маюць эту тэндэнцыю да фундаменталізму такога, вось, а з другога боку, можа быць, менавіта гэта яно дае ім нейкі маральны стрыжань і вот сілу, так, і нейкую волю, як бы вытрымліваць усе гэтыя выпрабаванні, на якія яны ідуць добраахвотна. Вось. І як бы як гэта вось скамбінаваць, як ці знайшоўся б нейкі такі вот аўтарытэт, які б, напрыклад, Паўлу Севярынцу мог пасля таго, як ён ужо будзе вызвалены, я спадзяюся, што будзе як мага хутчэй, вот, як бы, ну, патлумачыць па-свойму, што ягоная трактоўка, скажем, хрысціянства, яна не заўжды можа быць, ну, там, не толькі не сучаснай, але нават, ну, правільнай, так, то бок, як бы мне не хапае вось такіх вот менавіта сучасных хрысціянаў сярод нас, такіх як вы, вось, і як бы і крышку засмучае, што у нас як бы ёсць такія, як бы, ну, людзі фундаменталісты, якія вот якраз тое, што вы казалі, забараняць, вот, і як бы гэта, па-мойму, не спрыяе, ну, нейкай хрысціянскай, развіццю нейкай хрысціянскай як бы ідэі ў тым жа грамадстве. Ну, я хочу говорить и с Павлом, и со Змітром Дашкевичем. Ну, я их вельмі паважаю, як людзей, і у мяне не выклікае сумневу іх маральнай якасці, і тым больш я вельмі люблю іх жонак.
ну, таксама для мяне просто гераіні яшчэ большыя, можа, у нечым, чым іх мужы. І я думаю, што іх вот гэтая і цвёрдасць і мяккасць жонак, да, вот іх гэта можа нейкім чынам паўплывае просто на жыццё само, даказвае, паказвае нейкія рэчы. І калі ты сутыкаешся з нечым, ну я таксама, я не могу сказаць, што не была фундаменталісткай. Многія рэчы я ўспрымала даволі, ну, то есть мой досвед, як бы у меня не было досведа вот про той же тэмы ЛГБТ, якая, ну, нас раздзяляе, напэўна, з Паўлам і са Змітром. Мой досвед мне не было магчымасці бачыць жыццё асобаў, якія належаць да супольнасці гэтай. І, ну, я, калі я ўспрымала іх як нейкі там канцэпт, да, вот, что ёсць какие-то такие люди где-то там, и вот они какие-то, у них какие-то такие-сякие атрибуты, которые можно, альбо там вот гэты турэмны досвед такі ёсць, да, у якім гомасексуальны, дакладней не гомасексуальны, потому что это не мае дачынення да сексуальнай арыентацыі, але, скажем, сексуальны гвалт людзей аднаго пола, ён як бы выконвае нейкую такую функцыю прыніжэння, да, вось гэта все завязана вот на гэтыя як бы аспекты, і цяжка уявіць, што чалавек, які быў у турме і які вось з гэта ўсё бачыў, сутыкаўся, што ён неяк будзе да гэтага ставіцца па-іншаму, калі добрых прыкладаў не бачыў іншых. Але мне зараз вельмі там сорамна, што я да людзей, ну, ніколі не трэба да людзей ставіцца да нейкіх канцэптаў альбо там да нейкіх вот там нейкія яны, которые там где-то існуюць, какие-то там з галавамі сабак, да, там ходзяць. Вось гэтыя вот все, ну, як ідэнтычнасць часта працуе, да, як вот это. Я, ну, калі я пабачыла, напрыклад, стасункі людзей гомасексуальных паміж сабой, да, вот як бы пары канкрэтныя сапраўды, якія любяць адзін аднога і якімі я не магу не захапляцца, якіх я бачу просто, ну, вот любоў і клопат адзін пра аднога, і ведаючы, пра што людзі праходзяць, ну, калі ты разумееш вельмі часта, як чалавек ідзе на шляху да прыняцця сябе, колькі ён праходзіць праз гэта ўсё. Ну, не кажу ўжо там праз людзей трансгендерных, якія таксама вот жывуць там, напрыклад, з дысфарыяй гендернай, і наколькі гэта цяжка, і, ну, вот, і што культурныя узоры, якія існуюць, яны не даюць сябе атаясамліваць там з добрымі героямі, там вот неяк вот выхоўвацца. Ты становишься выгнанцем, ты некий становишься там человек, вот як безумец, да, як Фуко кажа, что ты выключаешься як бы з грамадства, і для того, каб табе быць часткай грамадства, табе прыходзіцца мімікрировать, і гэта вельмі цяжка псіхалагічна. Вось, і просто ты глядзіш на чалавека, ты бачыш, что, то есть у мяне презумпцыя, скажем так, невінаватасці у плане, что чалавек добры сам по себе, хотя вот кажут, что это оптимизм у дачынення да чалавека не бывае, што да тоталітарызму прыводзіць, але я гляжу, што чалавек добры і што чалавек робіць нейкія рэчы, ну, не таму, што там, ну, то есть нельга атаясамліваць гомасексуальнасць, напрыклад, там з нейкімі там практыкамі, якія прыносяць шкоду там здароўю, там, не ведаю, нейкім, ну, самі па сабе нормы, яны павінны абараняць зноў-такі чалавека. І я, калі пабачыла прыклад, ну, то есть у меня атрымалася таксама, як сказаць, дысфарыя. Я у адным, ну, то есть прыклады гавораць мне адно, паказваць адно, а вот з кніжак там я ведаю другое. І мне патрэбна было неяк это ўсё прымірыць, і вельмі шмат такіх сем'яў было хрысціянскіх, я ў царкве такія сем'і сустракала. То есть гэта было мой першы досвед з людзьмі супольнасці ЛГБТ, это быў досвед людзей з царквы. І я стала неяк вот, ну, гэтым цікавіцца, вельмі много чытала і багаслоўскага, і рознага, увогуле пра праблему пола, пра сексуальную арыентацыю, потому что, ну, это ж все насамрэч адбітак носіць, ну, вот гэтым тэорыя камплементарнасці палоў, да, калі пачынаеш разбірацца, то яна з'яўляецца на 19 стагоддзе. Гендерны эссенцыялізм — это вельмі позні канструкт, прыдуманы для того, каб вот эту іерархію мужчына
першы пол, да, женщина другі пол, вот эту іерархію полов перевесці ў гарызантальную плашчыню, да, і там уже это просто есть мужчынская прырода і жаночая прырода, яны кожная па сабе там асаблівыя маюць нейкія свае якасці. Вот, ну, што насамрэч гэта, ну, даволі такая позняя канцэпцыя, і яна вельмі сумнеўная з гледзяча хрысціянскай тэалогіі. Вось, і таму, калі з гэтым всім пачынаеш разбірацца, то ты просто разумееш, што многіх рэчаў ты просто не ведаеш. І мне падабаецца вот епіскапы Германіі, праваслаўныя епіскапы Германіі, яны выступілі з лістом адресаваным да моладзі, і яны там у адным з параграфаў закранаюць тэму гомасексуальнасці. І як мы павінны да гэтага ставіцца. І там мне падабаецца, там, што б яны не казалі, яны там кажуць, што сапраўды у Бібліі ёсць месцы, у патрыстычных тэкстах, аскетычных тэкстах ёсць месцы, якія ну, мы павінны разумець, як вот крытыка гомасексуальных сувязяў. Але пры гэтым мы вот развіццё навукі і так далей, мы не ведаем, што гэта, мы не ведаем, адкуль гэта бярэцца. Мы не ведаем. Епіскапы, які сказалі, мы не ведаем, і трэба з гэтым разбірацца, гэта вот адступленне. Я лічу, што вот Сократ, который казаў, мы ведаем, што мы нічога не ведаем, кожны раз ты ставіш пад сумнеў то, што ты ведаеш, а не то, что ведает там другой человек, да, то есть ты ставишь вот свои передумовы своих неких концептов, ты ставишь под сумнеў, и ты думаешь, а ці правда я так, ну, а ці не помыляюсь я? Вот это принцип фальсификации, да, который, калі концепция, ну, ее немагчыма абвергнуць, значит, это идеология, да? То есть это тоталітарная ідэалагічная канцэпцыя. Значит, ты павінен ад пачатку разумееш, што павінна быць нейкія абвяржэнні, іх як бы шукаць. Ну, калі раптам ты іх не знаходзіш, значит, што-то не так з твоёй канцэпцыяй. Вось, ну, гэта як бы такі падыход, мне здаецца, вельмі важны. Ты павінен ведаць, што табе трэба пераасэнсоўваць. Можа, ты прыйдзеш да такіх самых высноваў, але паспрабуй пераасэнсаваць. І для гэтага вот у фундаменталістаў іх ёсць такое паняцце акно Вертона, які кажуць, как только ты пачынаеш что-то абмяркоўваць, ты адразу мяняеш сваю пазіцыю. Вось, і поэтому лучше нічого не абмяркоўваць, лепш вот як бы быць вот в этой изоляции, прыняць нейкія рэчы як дадзенасць, да, і все, і іх трымацца, і крок налево, крок направо, расстрел. Ну, насамрэч так не адбываецца. І то есть все равно чалавек, размаўляючы, спрабуючы сфармуляваць, спрабуючы зразумець, ён все равно нейкія свае пазіцыі мяняе. І, ну, я думаю, што я для Павла, там, можа, для Змітра таксама не аўтарытэт, таму яны не будуць слухаць, ну, я ўжо з таго боку. Ну, я думаю, што ёсць людзі, якія будуць разам ісці з ім адным шляхам, да, вот і проста яны будуць разам абмяркоўваць, ну, і са мной таксама хтось ідзе шлях. Я не ведаю, якімі будуць далей, як будуць развівацца мае перакананні. Вось, магчыма, ну, я не думаю, што я стану крытычна ставіцца да гомасексуальнасці. Вось, ну, хутчэй, можа, я просто навучусь па-іншаму размаўляць пра гэтую тэму і больш так, менш выклікаючы канфліктаў нейкіх. Карацей, я не ведаю. Я буду рада. І галоўнае зараз, я думаю, што Павел выйшаў. Вось, а там мы ўжо з ім наабмяркоўваемся. Вось, хай будзе свабода, і хай пляцоўка, дзе абмяркоўваць, нам не трэба будзе там грызціся, вот, а мы зможам за гарбаткай у панцэнтры, вось, абмеркаваць спакойна і свабодна. Так, абсолютно згодны. Веру, што гэты час хутка настане, і такім чынам хацеў, значыць, напэўна, ўжо пакідаючы ўсе гэтыя палітычныя канатацыі і астатнія, мы ўжо, у прынцыпе, гутарым даволі доўга, хутка будзе 1,5 гадзіны, то я, напэўна, яшчэ задам такое, ну, крышку эгоістычнае пытанне, і, скажем так, і асабістае адначасова, то бок як бы так. Таму што все астатнія, напэўна, мы ўжо закранулі, абмеркавалі. Дык я спытаюся
Пра стаўленне ваша, Наталья, да іншых духоўных практык, у прыватнасці да будызму, таму што вот я не так давно, скажем так, ну, гады 3-4 таму знайшоў гэта для сябе як такую сваю нейкую сцежку, і з таго часу я стаў і больш цікавіцца і іншымі, скажем так, духоўнымі накірункамі хрысціянства, ну, тым ліку. Вось, і мяне цікавае вашае стаўленне да гэтага, таму што зноў жа на захадзе сітуацыя выглядае гэтак жа, як і з правамі чалавека, нашмат больш ліберальна. Тут, напрыклад, у рамках, ну, хрысціянскіх як бы канфесій таксама практыкуецца та ж медытацыя, напрыклад. Літаральна учора была онлайн-медытацыя, я удзельнічаў разам з каталікамі тут па суседстве, вось, медытавалі разам. Некаторыя людзі кажуць, што яны належаць да абедзвюх канфесій, што яны лічаць сябе як хрысціянамі, так і буддыстамі, напрыклад. Ёсць іншыя такія вось сучасныя ўжо такія фьюжаны ствараюцца, так, і гэтак далей. Вось, таму мне цікавае вашае стаўленне менавіта як хрысціянкі, таму што я вот чытаў на вашым фейсбуку цікавы пост пра малітву, пра папіць гарбаты з Богам. Мне это настолькі спадабалася, вось, таму што як бы так, это звязана часткова, напэўна, і з каранцінам, з гэтай сітуацыяй сучаснай. Вось, і мне вельмі спадабаўся вось гэты рытуал, які вы там апісваеце, таму што ён так часткова нагадвае, напэўна, такую, ну, штосьці такое вельмі медытатыўнае ў гэтым ёсць, так, як бы яны гэтыя практыкі перакрыжоўваюцца, даволі блізкія і так далей. Таму вось хацеў спытаць, што вы думаеце пра вось гэтыя іншыя, як бы, ці цікавіліся калі-небудзь, ці мелі дачыненне з іншымі духоўнымі напрамкамі? Так, ну, у нас нават унутры хрысціянства розныя практыкі бываюць, і, ну, медытацыя, я лічу, што это, ну, як бы, у нас ёсць медытацыя, і монахі, ну, чым монахі яшчэ займаліся, да, медытавалі. Ну, просто зараз там у рускай, беларускай мове слова медытацыя, яно асацыюецца менавіта з усходнімі рэлігіямі, потому что праваслаўе, хрысціянства таксама ўсходняя рэлігія. Вось, але, ну, meditation па-ангельску, напрыклад, гэта шырокае значэнне, это meditate, это таксама разважаць, знаходзіцца ў такім у сваім розум, унутры сябе нейкі працэс запускаць, да? Вось. Таму я, в прынцыпе, як бы да ўсіх стаўлюся з павагай, я да іслама стаўлюся з вялікай павагай, нягледзячы на тое, што як бы не модна іслам шанаваць, да, это такая зусім лічыцца адсталая нейкая рэлігія, нейкіх маджахедаў, не ведаю, которые там і альбо там талібана нейкага, которые там на гвалце грунтуюцца. Не, ну, як бы, мне вельмі як бы цікавы іслам, мне цікава. Ну, гэта у мяне як з мовамі, да, ёсць такое разуменне, што ты іншай рэлігіі можаш зразумець, калі ты, ну, у цябе павінна быць нейкая свая мова, і ты просто вывучыўшы, добра размаўляючы на сваёй мове, ты можаш вывучыць іншую мову. Калі ты там Мауглі, да, у цябе няма ніякай мовы, то і замежную мову ты не вывучыш добра. Ну, насамрэч, гэта так і адбываецца, калі ты прыходзіш на курсы, калі ты ў першым класе вучыш мову, і калі ты вучыш у больш познім узросце мову, сапраўды ты бачыш, ну, у цябе больш складаныя канструкцыі ў любым выпадку, як бы ты можаш размаўляць, ну, там, складаназалежнымі сказамі і так далей, і у цябе ёсць для гэтага патрэба. У прынцыпе, сказаць я, ты, ну, такое, ну, это пра тое, наколькі глыбока можна даведацца, да, вот іншую рэлігію. І, ну, і для мяне, як бы, свабода сумлення, гэта таксама адна з такіх каштоўнасцяў. Я лічу, што чалавек можа выбіраць і фьюжн рабіць, які яму зручны. Я не буду там нікога вучыць или казаць, што ты там штосьці сабе шкодзіш, там, ці яшчэ штосьці такое робіш. Ну, сама, напрыклад, у мяне няма такой патрэбы, як бы я не адчуваю патрэбы нейкі практык, ну, як бы мне праваслаўе, мне тут яшчэ не ўсё апробавана, не ўсе практыкі, вось, і, ну, я бачу, вот святы Серафім Сароўскі, ёсць такі святы,
праваслаўны расійскі, ён казаў, што трэба неяк набываць Духа Святога. Ён казаў, што трэба рабіць тое, што ты бачыш, што прыносіць табе карысць, да, ты атрымліваеш Духа Святога, тое рабі. Калі ў цябе гэта малітва, то хай будзе гэта малітва, да, там, калі пост, то пост. Просто не все, ну, як бы я супраць бессэнсоўных практык, як бы ты практыкі, якія робяць цябе агрэсіўным, ці просто табе непрыемны, ці ты сэнсу іх не разумееш. Ну, калі яшчэ не разумееш сэнсу, можа гэты сэнс некалі адкрыецца. Вось, але лепей, ну, рабіць стаўкі на то, што працуе ўжо, да, прагматычна вельмі так, то, што працуе, спрабаваць новае, і, ну, ацэньваць. І, канешне, вот, ну, для нас, для там праваслаўных ёсць паняцце там духоўнага настаўніка, да? І гэта не для того, каб, ну, насамрэч кантроль патрэбны. Настаўнік не абавязкова павінен быць там нейкі дзядуля з барадой, да? Это можа быць чалавек, які побач з табой разбіваецца, ну, і супольнасць другіх людзей, якія просто, ну, могуць табе падказаць, калі раптам яны бачаць, што што-то з табой не тое, а ты не бачыш, ты знаходзішся ў духоўнай нейкай блудзе, там і табе наадварот кайф. Ну, ты можаш з імі паразмаўляць, нейкім патлумачыць. Ну, ты ў дыялогу. Вот это духоўнае развіццё самастойнае, ну, для мяне як бы заўсёды, ну, это небяспечная сцяжынка. Вось, але я вот, напрыклад, стала практыкаваць йогу. Раней мне здавалася, ой, йога, это нешта такое страшнае, ну, там что-то там, это, оказывается, ну, нічого страшного няма, ну, і спорт, і як бы просто дыхаць вучишься лепш, і просто супакойвае душу і цела, і, дарэчы, это мой спорт, тому што я не люблю это вот бегать, это ж так цяжка, і альбо там з фітнес, а йога ты лёг просто і ляжы в сваёй позе. Оно само расцягваецца пад дзеяннем гравітацыі. Вот. Усякая йога бывае. Не, усякая йога, да, ну ў цэлым, як бы йога, ну, як бы калі паступова рухацца, там же адзін з прынцыпаў йогі не гвалтоўнасць, да, не трэба сябе прымушаць нагу адразу за галаву не трэба закідаць, да. Паступова нейкі просто прызвычаешся дробнымі крокамі рухацца, прагрэс не бачны, вельмі позна прагрэс пачынае быць бачны. Вот у фітнесе ты пайшоў, ты можаш вельмі хутка накачаць цягліцы, да, але у ёзе ты вельмі хутка не накачаеш, але прагрэс бачны вот неяк паступова там праз год, раптам ого, я вот так уже могу. Да, карацей, это, конечно, для мяне не духоўная, не столькі духоўная практыка, колькі фізічная, скажем, але я, ну, в принципе, адкрытасць да гэтай духоўных практык існуе, і я, як бы, я не лічу, што гэта вот ёсць, ну, як бы хрысціяне, якія лічаць, што вот ёсць там ідалапаклонства, это нейкае ўзнікае. Ну, для мяне ідалапаклонства это тое, што замінае бачыць Бога, да, тое, што стаіць на шляху перад табой Богам. Вось, это вот гэта і ёсць ідалапаклонства. Калі ты ствараеш нейкага вот куміра сабе, да, які служыць, які становіцца люстэркам просто, не шклом, праз якое бачна, да, а вот гэтым люстэркам, і ты бачыш сябе, хутчэй, нейкія пачвары там сваіх унутраныя, можа, пачвары пад выглядам Бога. Вось, і ну, короче, я спрошу своего духовника. Спытайцеся. Не, ну, это натуральна. Як бы для мяне пытанне, ці ёсць наогул як бы нешта, што не духоўнае, так? Як бы ці ёсць нейкія бездухоўныя практыкі, якія не маюць нейкага духоўнага, ну, аспекту. Як бы звычайна на ўсходзе, там, калі задаюць такія пытанні, што такое, власна кажучы, духоўная практыка, то альбо маўчаць, альбо просто як у дзэне адказваюць, што такое дзен. Это вот насячы дрот
дровы і прынесці вады. Як бы, то бок, як бы, часам і самыя простыя рэчы як бы могуць быць нейкім шляхам да духоўнага як бы удасканалення, і гэта, я думаю, у манастырах тых жа это так яно і выглядае, што Там людзі адзін сапраўды сябар кажа, я заўсёды посуд любіць мыць і часам уже забывае одну талерку там доўга мые, таму што ён выходзіць у стан. Ну і монахі таксама казалі, праца рук насамрэч это вельмі вот інтэлектуальная праца складаней сумяшчаць з малітвай, скажем так, з такім медытатыўным станам, таму што там у галаве что-то бегае ўвесь час, вот, а ручную працу сапраўды можна вельмі добра памыць посуд, там насячы дроў, гэта вельмі такая духоўная практыка, якая разгружае твой мозг. Вот сядзець у тэлефоне, оно не разгружае мозг. Абсолютно згодны, так. Да, штосьці там рукамі парабіць, ну, вельмі разгружае і, ну, скажем, открывае мозг, робіць яго, ну, вяртае яго нейкую там крэатыўную. Ну, гэта вось, дарэчы, важны момант для тых, хто, я думаю, як бы, хто у Беларусі глядзіць і будзе глядзець гэта, таму што як бы людзі часам падчас вось гэтых всіх гэтых, ну, пратэстаў і гэтак далей, ну, як бы выгараюць, так, бо это ўсё это вельмі напружана і псіхалагічна цяжка, таму як бы добра у гэтым сэнсе як бы нейкая духоўная практыка патрэбная, так, таму што чалавек не можа быць увесь час у такім псіхічным напружанні, увесь час як бы, ну, гэта як ледзь як не на вайне, так, таму што грамадства падзеленае і чалавек это як вот такая вот ужо потым, калі пераключаецца на гэтыя сацыяльныя сеткі, я это ведаю па сабе, таму што я хоць на адлегласці, але гэта ўсё мусіў таксама перажываць, і калі проста вот ужо сочыш там як бы мы ці яны, так, вось гэта ўвесь час ідзе гэты бой, і ўвесь час як бы залежны ад гэтых навін і гэтак далей. Як бы забываеш, што гэты мозг проста ён павінен адпачываць час ад часу. І ў гэтым сэнсе сапраўды няма нічога лепшага за менавіта нейкую дзейнасць, ну вот абсалютна адстароненую, там кшталту менавіта ручной нейкай практычнай працы, нешта, што сапраўды разнявольвае. Так, паспаць яшчэ добра, спіце. Я, ну, сплю много, ну, потому что сон, вот выспацца, да, ты не можаш ніколі там выспацца, там 3 дні праспаць, а потым 3 дні не спаць, да, все павінна быць вот на сваім месцы. Таму спіце, я старайцеся, прынамсі. Так, это як мінімум натуральна, так, як бы, ну, просто да. Ну што ж, я думаю, што мы абмеркавалі фактычна ўсё, што, ну, не ўсё натуральна, што хацелі, я б там яшчэ больш хацеў, але это ўжо было б у такой, можа быць, плашчыне не ўсім цікавай, там, пагаварыць там пра тую ж музыку, альбо яшчэ пра нейкія такія моманты. Я думаю, што з часам мы яшчэ так вот публічна онлайн пагаворым у рамках... Я позадаю пытанні. Можна, тэарэтычна можна, это самае, я, як бы, мне вот няк, я другі раз гэта толькі раблю, і мушу сказаць, што, ну, для мяне здзіўляе, што мне як бы утульна ў гэтай пазіцыі. Я як бы заўсёды быў такі чалавек, які сам любіў пагаварыць, вот, але я, здаецца, маю прастору для гэтага тут, магчымасць такую, вось, і як бы слухаць часам цікавей бывае, чым самому там. Это самае, таму я, напэўна, мушу перадусім, ну, падзякаць, таму што... Зробім слэм, наступны раз зробім калядны слэм. О, ну так, натуральна. Тут уже нікуды не дзецца, это карма такая, да, што... Ну, паспрабуем у кожным разе. Я тады выключаю, правда? Ну, напэўна, так, я яшчэ раз падзякую тым, хто нас глядзеў, падзякую тым, хто нас забяспечваў тэхнічна гэтую магчымасць. Я веру, што нас людзі потым паглядзяць яшчэ на Фейсбуку і на Ютубе. Вось, Наталья, вельмі рады быў з вами асабіста так поразмаўляць, яшчэ, так сказать, при сведках, што называецца. Почти что как с Богом поговорила, потому что пью гарбату. Вось, бачыце, яшчэ адна форма духоўнай практыкі. Я вельмі рады, што вы так параўналі. Вось, я вам жадаю ўсяго самого лепшага у вашай навуковай перадусім кар'еры, каб вы паспелі, так сказать, закончыць, дапісаць дысертацыю, усе астатнія абавязкі зрабіць. Вось, ну і веру, што па-першае, убачымся тут, онлайн, віртуальна, а па-другое, што і таксама ўжо развіртуалімся. Тогда будем піць піва, я за піва. Спадзяюся, буддізм не забараняе піць алкаголь.
Как бы не забараняе нічаму, дык ёсць і безалкагольнае піва. Как бы не, мы нічого не забараняем. Адным словам, дзякуй тады яшчэ раз і до наступных сустрэч. Всего Всего доброго. доброго.